Дзіві, што знайшоў. Джесус сімулятар. Спадарства, хто марыў прымерыць на сябе шкурку гэтага хлопца, 11 евро. Гульня рэлізнулась, дарэчы, у 26-м годзе. І давайте падзівімось, што тут унутры. Ну, відавочна, гуляць прыйдзецца за хлопца на імя Ісус. Серьезно? Так, квест на асле. Квест на крыже, на хвіліначку. Механікі хождения по вадзе таксама прысутны. Так, механіка свінціць хлеб, напэўна. Опа, так, гэта тайная вячэра. Злева сидзіць Іуда, як вы бачыце, ці справа. Напішыце, хто ведае ў каментарах. Так, а гэта ўжо мне чымсьці нагадвае Assassin's Creed Black Flag. Не, ну, відавочна, баёў на караблях не будзе, але пакіраваць хвалямі вам дадуць. Так, гэта я не ведаю, што... О, спадарства, хто марыў павадзіць габрэяў па пустэчы 40 дзён, калі ласачка, 11 евро. І механікі будаўніцтва. Таксама прысутны, відаць, з гэтым будуць звязаныя некія квесты. Ну, цяпер твоя бабуля відавочна не скажа, што ты займаешься хернёй.